Добрый дзень усім беларусам. Калі вы маеце матаблок старога ўзору беларус, то напэўна у вас ёсць і вось такі прычэп, які таксама ішоў у камплекце, гэта ў пачатку 90-х годаў. Вельмі надзейная, карысная, якасная рэч, якая шмат гадоў працуе ў мяне. Прычым гэта такі сапраўдны прычэп, у яго ёсць і тормоз, і ручны тормоз, і вось сам вазок. Я ўжо тут рабіў, поставіў зверху дошкі, каб болей улазіла сюды, по яго вышыня, яна не вельмі такая добрая, каб нешта вазіць, шмат сена там ці іншае. Але гэта не ўсё. Гэта толькі пачатак яго пераўтварэння ў больш якасную рэч. Вось так он выглядае за гэтыя гады. Адзінае хочацца адзначыць, што ад сонца шыны так вось гумка трэскаецца, і адна ў меня выйшла уже са строю, я замяніў і еду далей. 3 дні працы, і я зрабіў дашок на прычэп. Вось так ён выглядае спераду. Все дачысцілі, пафарбавалі. Гэта ад нейкага уазіка, відаць, ад буханкі, перамычка. Я падрэзаў, паставіў, пафарбаваў сам прычэп, каб быў прыгоженькі. Гэта я абцягнуў банерам. У меня былі кавалкі банера, я так зрабіў з гэтага боку. Вось так выглядае. Ну і зразумела, з гэтага боку. Вось так. Ну, самае цікавае, гэта каркас. Як каркас? Каркас вось такі, і гэта зроблена з старых спінак ад ложка металічных, яшчэ дзедаўскіх. Яны ў мяне ляжалі, я хацеў здаць на металлолом, але неяк час не прыходзіў, ляжала. А тут якраз я выразаў гэтыя ўсе рэчы. Зваршчык мне зварыў, вось, дарэчы, ад іх нейкія перамычкі. І тут яшчэ, дарэчы, ад ложкаў нейкіх салдацкіх малых такіх былі. І ўсё гэта зверху паклаў ДВП, каб было больш жорсткасці. Тут такія закладныя канструкцыі праварыліся. У іх уставіў дошку 20-ю. Вось. Ну, а тут у меня раней былі агарожа таксама зроблены, падвышаў я ўжо з дрэва. Вось так выглядае. І зараз тут можна будзе нешта і вазіць, і самому хавацца ад дажджу, і на зіму класць рыштунак які-небудзь, які тут патрэбны, каб хутка даставаць, каб не шукаць па завуголлях. Адзінае, што вось гэты дашок, ён зроблены як, напрыклад, у вайсковай тэхнікі, там Га-66, у зілах, калі ў войску служылі, то вось такім чынам. Я зараз пакажу дашок для прыцэпа, які таксама зроблены самаробны. Каркас там неяк па-іншаму я зрабіў. Вось гэты дашок для прычэпу. Тут труба профільная 20 на 20. І тут, дарэчы, мне больш падабаецца, таму што вода вільгаць, яна сцякае. Таксама з банеру, але банер гэта вельмі ненадзейны матэрыял, ён ПВХ з яго вымывае, застаецца нейкая там аснова каркасная, але пакуль што мне гэта задавальняе ездзіць. І таксама такая самая сістэма, закладныя дошкі, і ён, дарэчы, лягчэйшы ў разы. Ну і больш такі ён практычны. І зроблены якасна, бо тут, бачыце, яны зроблены распоркі, укосіны, каб ён быў жорсткі. Вось гэта ўсё таксама дашок для прычэпу. Але мне не было там трубы, не было мне 20 на 20 такога матэрыялу, як тутака. І таму я там зрабіў з трубы. Усім усяго найлепшага, добрага дня.